Це той узрост, який кажуть у захсе, той узрост, який, як каже моя душа, мог бить узрост, яким многие люди odważаються сказать. Це той узрост, який робить людей нещасними. Це той узрост, який мне кажуть женщини, той узрост, якого женщини хотели, каб я був, той узрост, який ні для кого не має значення. Якое значення має, кольки тобі годов, якое значення мають гроші, які я у тебе, якое значення має для тебе твой сапраўдны узрост, покуль ты не живеш толькі для того, каб робить зло. Не живи своим життем толькі для того, каб назад пашать багатце. Будь счастлівы з того малога ці многога, што у цябе ёсць. Калі мы паміраем, мы нічога не бярем з сабою за магільнае жыццё. Нават наша пасвечанне асобы трапляю смерце, або застаецца ў кагосьці іншага. Сапраўдны ўзрост заключаецца ў радасці сапраўднага жыцця, ў каханні не прыкідваючыся актрысай, у здольнасці дараваць, не будучы суддзёй, у мудрасці заўсёды жыць маладым і шчаслівым. Не жывіце толькі дзеля таго, каб назапашыць багацце. Будьце шчаслівыя з таго, што у вас ёсць, што траці мала. Калі мы паміраем, мы нічога не бярем з сабою за магільнае жыццё. Нават наша пасвечанне асобы трапляе ў смецце, або застаецца ў кагосьці іншага. Мы маем такі ўзрост, якім сябе лічым, не мае значення, колькі гадоў мы пражылі, не мае значення, колькі дзён прайшло без папярэджання. Але шчасце, якое мы можам святкаваць кожны дзень. Не жывіцца толькі дзеля того, каб назапашваць